У нас было два задания. Первое задание было доследовать информацию про Марка и про Евангелие Марка. Другое задание было поспробовать визначить, який фрагмент Євангелія Марка не належить до Євангелія Марка. Ну, там было повсюду написано, ненавидно, это не складно. Значит, скажите, коли ласка, хто на сьогодні не прочитавши Марка? Ой, як много. Полова. Ну, поглядим. Потому что я сподіваюся, что мы сегодня уже пошли читать. У нас ситуация такая. У нас останется после сегодняшнего 8 занятков. Это значит, у нас отрывается, коли читать два раздела на раз, это выглядает, мало реально, я бы сказала. Потому что это сопроводит тексты складания, и там вот, реально это, конечно, там хотя бы раздел, типового раздела на раз. У нас отрывается два. Значит, нам треба буде вельми хутко и компактно идти. Вы мусите быть весь час со мной и напереди. Весь час. Это вельми великая просьба, как мы не тормозили. Значит, что для этого треба? Ну, тогда на наступный раз. Прочитать перед каждым разом прочитывается все Евангелие Марка. Оно маленькое, потому что вам треба тримати в пам'яті. Я вам казала минулый раз, что Марк организован таким чином, что все связано с усім. И коли вы забылись, про что была оговорка у первом разделе, то 10 раздел вы уже проваливаетесь в яму. Например, так? То есть вы мусите памятать все, про что было сказано. Тому вірш, безумовно, это все вот читать. Это не той текст, який можно прочитать один раз и сказать, что я ведаю. Один раз прочитать, вы будете ведать сюжет. Сюжет вы и так ведаете. Вы и так ведаете сюжет. Тому для этого великих намаганий робить не треба. А для того, как зрозуміти Евангелие, для того, как его увести, его треба читать. Вот, пока мы с вами занимаемся, весь час его читать. Перед каждым разом спробуйте прочитать усю. Сегодня мы скончим все истории, связанные с тем, что вокруг самого Евангелия. И тогда, коли отрымается на этот раз, коли не отрымается на наступный раз, мы уже будем просто заглубляться у текст, с тем, как вот и текст я буду спробовать наперед так само давать вам задание там что-нибудь почитать, потому что задача, как мы памятаем, не только разобраться с самим Евангелием, не только поспробовать охопить розумом и поглядом вот в эти такие вельми объемные сусвет, які малює я, Марк, не только разобраться с егонными там космологичными, политичными и богословскими концептами, але и поглядеть на Евангелие Марка, как оно написано, гипертекст. Вельми великий гипертекст на несколько разных текстов, на несколько разных цивилизационных текстов. Тому що правда, это речь складана, и вот, старайтесь быть вельми хутко разом со мной. Значит, давайте тогда начнем с того, кто такой Марк, что мы про его ведаем, и что мы можем ведать про, ну, конечно, лепше все сказать, что мы ведаем про автора Евангелия Марка. Да? Ну, давайте, кто почитал, кто подготовился, рассказывайте. Давайте мы тут подпилим. Ну что, Марк вышался у Петра. Так, откуда эта традиция исходит? Ну и не выдал из всего Евангелия, это конспект того, что сказал. Добре, ще що? Ну, потім я працювала у Петра перекладчиком на латинською мовою, тому він так щільно взаємоспрацьовував. А як він трапив його до сьогодні, ну, бицем розвернало, які бицем його родичів. Есть версия, что его было 3 имя. Одно на грецкой мове, маловедомое, одно на латинской и одно на габрейской. Походження його було габрейське, і по габрейському ім'я було Іоанн, Ян, Есть такая версия, так. Ян,
ну, марка ад лацінскага Маркус, што можа сведчыць тым, што яго сям'і былі сувязі з рымлянамі, якія ў той час былі ў Іерусаліме. І трэцяе імя, як я сказала, грэцкае, зараз я паспробую прачытаць, Калабодактилос, што азначае хлопец с короткими пальцами. Это какая-то экзотичная теория или есть такая? Да? Вот видите, мы можем поглядеть, можем что-нибудь выводить про него самого тексту. То есть уже тогда не про Марка, а про автора тексту, так? Потому что, вот як я вам казала минулый раз, імёны до усіх Євангеліїв были доставлены десь тягом другого стагоддзя. Причем здесь под конец другого стагоддзя, у третьем стагоддзі они так само еще начинают, по сути, фигуровать. Самые ранние згадки на Євангелії не называют авторство. Ну и так само, вот, когда мы будем казать про кавалок, фрагмент Євангелія, який не належить до Євангелію, мы так само побачим, что тягом другого третьего стагоддзя это абсолютно неустарованный фрагмент. Він так само, от він узникає виразно в другому стагоддзі, а там, куди він пришивається, це залежить від ситуації. І тому, насамрэч, непроводного автора Євангелія ми не можемо казати, що це докладне. Але є традиції більш і менш тверді на конт кожного з євангелістів, на конт кожного з 4 авторів. Ну вот на конт Євангелія Марка якраз тут вот такі некалькі ёсць версіяў, і яны абапіраюцца на Новый Заповед, то есть не на Евангелие Марка, а на Новый Заповед, это на листы, и на апостольские идеи, и на розные послания, и опираются на раннюю церковную традицию другого-третьего стагоддзя. Ну, трошку это поглядим. Это то, что тычется как бы, автора Марка. То, что тычется самого, вот кто он такой, то кажется, что он с Иерусалиму. Вот, это так само, вот, есть завсюди некие сведчення у самим тексте про автора. Любого тексту, абсолютно любого тексту, с того, скажем, змови автора, вот, со стилю автора, запозичених слов, з грамотності автора. Завсюди можна зробити некие основи на автора. Ну и то самое, что тычется Марка, там як минимум несколько основ можно зробити поводле мови. Значит, вот як в минулый раз мы казали, что грецкая мова у Марка не супер. И поводле самой грецкой мовы этого тексту можно мерковать, что это не родная мова. Значит, это вот пункт 1. Значит, коли это не родная мова, не родная, альбо не мова адукации. У яго не было эллинистичной адукации. Значит, это вот то, что мы можем самому тексту мерковать. То есть не сцвярджаць, мы нічого не можем сцвярджаць, это вы вельмі добра маеце на увазе. Але мы можем мерковать, что перш-наперш ён не грэкамоўны чалавек. Вот это раз. Другое. Вялікая колькасць семітызмаў у тэксце, семітызмаў і лексічных, і сінтаксічных, можа навесці нас на думку, што яго народная мова была семіцкая. Можа навесці, не абавязкова наводзіць. Значит, отсюда мы можем робить выснову, что родная мова Марка была, автора Евангелия Марка, была, ну, скажем, арамейская, так, что наибольш вероятно в этом часе. Это то, что вот мы можем с самого тексту выводить. Потім, ще от часто вельми звертається увага на те, що, не глядячи на надзвичайну простоту стилю, на от відсутність ніяких таких складаних літературних прийомів, это, конечно, не совсем так, что это приемы литературные больше складанные, чем метафорика. То есть метафорика, правда, минималистичная, не глядя вот на эту простоту, описания живые, описания истории, вот, коли гаворка идет про сюжет, вот, про некие маленькие сюжеты, описания могут быть надзвычайно такие. Там, например, про то, что вот Симон і Андрей, про човен, у яким вони знаходилися, там про слуху в этом човні, про то, як коли паралітика спускали
до Ісуса, як там вони акуратненько розбирали дах, і це те, що во всіх Євангеліях, де у Марка ще додається, що так було там щільно, що навіть каля дверей не було місця. Так? Тобто вот такі от некие деталі. Їх много, їх от, у вельми многих епізодах ми маємо такі деталі, які можуть свідчити або про велику фантазію автора, безумовно, або от те, що нам може допомогти, про те, що гэта хтось бачив, що альбо автор бачив, альбо автор со слов того, хто бачив. Тому що автор вельми близький до самих гэтых подій. Альбо сам, альбо про когось. І от коли, як ви сказали, що коли говорить йде про Петра, от коли там він переказує, наприклад, слово того, хто був присутний. Значить, той, хто був присутний, от гэты деталі запам'ятає, некі деталі, які не є необхідними для сюжету. Які просто додають некої ось этой колоритності. От, їх, справді, вельми много, ми потім десь особливо будемо на це звертати увагу. Значить, от самого Євангелія ми можемо винести як мінімум ці дві речі. Це походження автора, не грецьке і не грекомовне походження автора, а хоча за все семітомовне походження автора, арамейськомовне, хоча за все. І те, що він вельми близький до оповідальника тих подій, до свідки подій. Вельми близький. Значить, альбо сам свідка, альбо як когось з другої руки. Так? Вот така реч. Це те, що само Євангеліє може нам показати. І воно для ані перше, ані друге нічого нам не додасть до розуміння тексту. Це знову-таки нам треба уявити собі, з ким ми маємо справу, і просто виключно для цього нам треба за цим розібратися. Тоді, що тичиться база євангельських свідчень. Значить, откуль береться ім'я Марк. Так? Питаюсь, от кажуть, з Петром його ім'я зв'язується, а откуль береться прив'язка до Петра. При тим, що у Новому Заповіті є одна прив'язка до Петра, одна-одинная. І є досить велика кількість прив'язок до Павла. А які прив'язки? Марк. Ім'я Марк. Ім'я Марк фігурує у Новому Заповіті, у апостольських діях і у посланнях фігурує досить регулярно. Тобто персонаж на ім'я Марк був. Ми зараз з вами поглядимо всі це місце, почитаємо. Ось, і поглядимо тоді, якраз ми почнемо видати з Павла, тому що Павла вельми много прив'язок. Давайте мы почнем. Давайте, у кого есть Библия? Электронная, паперовая, любые, у кого совсем нема. Вся частично есть. Новый заповедь есть, да? Марк есть. Не, Марка не десятково. Я ж кажу, нам в ogóle треба буде, конечно, повну Біблію. Тому що Марк, коли ми будемо працювати з Марком, як ми вже говорили, нам треба буде глядіти на простые і приховані цитати з єврейської Біблії, які без конца уживає Марк. Тому що Марк справді створює гіпертекст. Тому нам треба буде повна Біблія. Ну, сьогодні нам треба буде новий заповіт. Потім особливо буде більше єврейська Біблія, ніж новий заповіт потрібний. Але сьогодні треба новий заповіт. Ну, давайте тоді пару книжек кому-нибудь из вас дам. У кого где дирки полные, вот что два человека могут разом глядеть. Вы сможете разом глядеть? С кем мы говорили про это новый заповедь? Вот. До речі, хто подглядите вы разом на двух. Ну, вам сюди, вам одну сюди. А у вас есть, да? Давайте почнем с Деи 12:12. Апостольские Деи 12:12. Там
Одразу, хто знайшов, одразу читайте, не чекайте. Розважавши, подійшов до Марії, маті Яна, званого Марком, де збиралися многие на молитву. Вось. Это оговорка идет про Петра. Сюжет про Петра. Значит, глядите. Вот с этого кавалку одразу. Вот тут возникает Марк, так? Вот это вот, и возникает Ян Марк, так? Ян званый Марком. Вот это то, про что вы сказали. Вот это как раз, чему грецкое имя, это экзотичная теория, вот это два имени, семитская и латинская, это не экзотичная теория, потому что она походит с Нового Заповета. И вельми часто вот у литературы там периодами повставал персонаж Ян Марк. Вот это вот он и есть, да? Что за того ще виникає? Маті живе у домі, куди приходить Петр, відбувається в Єрусалимі. Значить, коли маті живе в Єрусалимі, то він сам живе в Єрусалимі. І він єрусалимець, так? Вельми просто из этого виникає. Это пока что вот о подтверждении этой теории, так? Далее давайте поглядим. 25 верш, тут же 12 раздел. Ирина, извините, это откуда 25-й? Деи. Апостольские деи, 12 раздел. Два верша, 12 верш и 25 верш. Давайте мы тут напишем. Вот, ну, вот это, деи, 12. Вот тут вот Ян Марк из Иерусалима, так? А Барнаба і Саул, виконавши своє доручення, вернулися з Єрусалима, взявши з собою Яна, званого Марка. Вот. Подобная история, правда? То есть вот протягивается история, снова Ян Марк и снова Иерусалим. Все тоже. 13:13. Идея. Отбывши Сафа, Павла и все, кто были с ним, провели у Перпию, у Памфилию, а Илья, научившийся одет, вернулся в Иерусалим. Вот тут вот оговорка идет про то, что он не пошел с Павлом, так? А я снова я буду Павла писать вот так вот. Ну ладно, правда. Да? 15:37, 39. Будем ново 15:37, 39. Деяння? Все похоже, что дети. Все, бачите, все дети. Варнава хотел взять с собой Яна, якого звали Марком, але Павел разважил не брать с собой того, кто отстал от их у Памфилии, и не пошел с ними на дею, на якой они были посланы. От этого сталося кружда, так что они разлучились один за одним, и Варнава, взявши Марка, отплыл на Кипр. Угу. Значит, Павла не взял, не захотел брать Марка, это выкликало проблемы помеж Павлом и Варнавом, и Варнава взял и поехал, так? Значит, вот подобная история. Тут он с Павлом кудись не пошел, потому что вот это Павел подорожничает с Варнавом регулярно, и мы бачим, что с ними подорожничал и Ян Марк. Потому что коли говорка, что он с ними не пошел, значит он с ними бы уходил. Да? То есть снова такое вот ускосное свечение, что он был подорожником. Значит, он, покидая Павла и Варнаву, и свою дорогу идем. Далее, 15:39, это снова, коли Павел с Варнавом, это первое миссионерское подорожье, и на его не берут. Да? Далее поглядите, что там уже, да, давайте уже поглядим под Колоссянам 4:10. Послание до Колоссянам 4:10. Читайте, конечно. Читаю вас Аристарх, ув'язнений разом зі мною, і Марк, його ж Варнаву, про якого ви тримали накази. Як прийде до вас, прийміть його. Значит, таким чином, где находится Марк, с кем находится?
ліст піша хто? Ліст Паўла. Так? Ён перадае прывітанне. Марк знаходзіцца з Паўлом. Так, другі ліст Тимофея. 4:11. Так, з Павлом. Марка, узявши, привязі з собою, бо їм не потрібно для служення. Ну там, да, добре було би, крышечку добрый контекст. Это Павла до Тимофея просит привезти Марка, это уже здесь знову подорожа, римське подорожжя. Павла його кличе, так? Кличе, хоче його. Йому потрібне до служення, він помощник Павлові, так? Тоді, ще, да, Филимона 24. Филимон 24. Читайте. Ну, читайте, кто знайшов. Дай тебе эту фразу, вязень разом со мной для Иисуса Христа, Марка, Вязень для Иисуса Христа. Вязень, значит, вот тут вот у Филимоне 24, снова разом с Павлом у вязницы, у Риме. Буде добре, розна нумерація. Буде розна нумерація. В різних виданнях буде розна нумерація. Добре. Значить, глядите, що ми знаходимо його у Римі разом з Павлом. Разом з Павлом. Удательна ситуація. Не разом з Петром, а разом з Павлом. І опошній текст, вот там, где уже снова где Петра, это первый лист Петра, 1 Петра, 5:13. Да. Петра, первый лист, да? Первый лист Петра, 5:13. Витаю вас, выбранная, подобно вам, Павел, его и Марк, сын мой. И Марк, сын мой. То есть тут вот в этом листе Петр зове его сыном. Значит, относины близкие. Вот тут вот, в этих историях мы бачили Марка, Яна Марка с Павлом. В этой истории мы бачим Марка у близких относинах с Петром. Настолько близких, что он зовется сыном. Что значит сын, мы не будем народу спекулировать. Але зрозуміло, що відносини щільні. Що ми з цього всього бачимо? З новозаповітної інформації ми знаходимо ніякого Марка, ніякого знаку на то, что он что-то писал нема, правда? Значит, только что он робил? Он помогал служить Павлу, и он был в близких отношениях с Петром. Той самый, не той самый. Значит, традиция опирается на эти тексты, вважаючи, что все згадки про Марка, згадки про того самого, одного и того же Марка. И Петрового, и Павлового Марка, что это той самый человек. Значить, той самий чоловік, який подорожничав з Павлом, який був у в'язниці з Павлом, і той самий чоловік, який ось знаходиться у щільних відносинах з Петром. Гэта пакуль што гаворка просто про тое, хто такі Марк. Ці Марк, ці гэта Марк евангеліст, ці гэта Марк аўтар нашага тэксту, тут з гэтага не відаць, правда, ніякім чынам. Значит, что нам видать про Марка евангелиста? У нас самое, и вот тут у нас все будут сведчені
ранних авторов, да? Про Марка Евангелиста. Самый ранний персонаж Перекинем. Удельный персонаж Папиос. Папиос на по-грецки. Иерополитанский бискуп, Иерополис, Святоград, это Малая Азия, теперешняя Турция. Он был иерополитанским бискупом здесь в другой половине другого столетия. Это досить. Другой половине, пробачте, первого столетия. Это сам Папиос, мы его так датуем приблизно 60-130 годы, это значит, пам'ятаете, как мы Евангелие Марка додавали, вот как бы это памятали, от 60-х до 70-х. Папиос это ранний автор, это його текст, який от умовно можна перекласти, це буде чи екзегеза, або інтерпретація, коли хочете, виказуванню Господа. Текст на який посилається Євсебій в 4 столітті, і я його цитую. Текст прикладно, текст сам прикладно 95-го року, тобто це кінець першого століття. Це був той час, коли погодля нас десь Євангелія Яна писалася, так? Погодля того, що ми минулий раз сказали. Так, хронологія у вас так докладно, легка, сюда на углах. І він один з самих перших, хто наогул згадує які імени євангельські, докладні в Google самих перших, і він називає два імені євангелісту Марк і Матвій. Обидва вельми проблематичні. Що тичиться Матвея, і він говорить, там вельми коротка така ремарка на то, що Матвей написав Євангеліє по-єврайську, і воно було потім перекладено на грецьку мову. Про такое Євангеліє ми нічого не відаємо. Ніяких у нас звісток про Євангеліє, яке було б написано по-єврайську, а потім перекладено на грецьку мову, у нас немає. Ми відаємо всі тексты Нового Заповета, написанные на грецкой мове. Одразу. Это не переклады. И дивись то, что навіть сам серед адукованих людей, да, это є люди, які чомусь тепер на Білорусі, люди, які кажуть, ну так вони ж були написані там по-грецьку, по-єврейську, по-арамейську. Все тексты Нового Заповета, все 27 книг Нового Заповета написаны по-грецку. І він говорить про некого Матвея, автора євраємовного Євангелія. Євраємовний текст у першому столітті це наогул вельми маловіроводна річ. Ми нічого про це не ведаємо. Тому, що це за Матвей, що це за звістки, не зрозуміло. А про Марка він говорить дуже цікаву річ. Він посилається на некого старейшину Яна, Presbyteros, так? Такий некий Presbyteros у його є. Старейшина такий, хоча часто правильно в тому часі. Ось, і він говорить таким чином, от такий маленький кавалок. Старейшина казав, старейшина, то в сенсі це старейшина Яна. Марк, будучи перекладчиком Петра, записав акуратно стільки, кольки згадав по пам'яті, хоча й не по порядку того, що казав або робив Господь. Бо він ані чув Господа, ані ходив з ним. Але пізніше, як я вже казав, Петра, хто викладав своє вчення у формі хрея, потім про хвилинку скажемо, але не мав наміру подавати логії виказування Господа спорадковано і організовано. Відповідно, Марк не зробив нічого кепського, коли записав поособні кавалки так, як запомнив, бо його клопотом було не покинути нічого з почутого і нічого не наблитати. Тобто він одночасово, от в одному кавалку він Марка обвинувачує і оправдує. Значить, він стверджує, що, от, кольки тут речі, так, що Марк был
перекладчиком, так это и интерпретатором, по-нашему, видать, лепше всего буде сказати таким тлумачом Петра. І герменевтом, так, на грецькій мові, герменевтом Петра. Що це значить, ми не ведаємо, ці він, правда, перекладав Петра з одної мови на другую. Значить, коли говорка йде про Рим, він перекладав на латинську мову то, що Петр казав на мові іншої від латинської. Ці то, він щось перетлумачав, це вельми тяжко переказати, але хоча за все ненавідно допомагав слово Петра зробити зрозумілою аудиторію широкою. Значить, от, перше, що свідчить про Марка, це те, що він був тлумачом Петра. Другое, что Петр, сам Петр свое учение выкладал в форме хреев. Риторична Да. прийомчики. Это риторичный прием, это маленькие такие колоритные выказывания, такие маленькие истории. То есть в европейской традиции зовут его анекдот, не показка наша, то есть это не гумористичная речь, а такой. Это такие вот некие емкие, короткие оповеди. Але гэта хрея может значить что-нибудь інше, может быть паводле необходимости, коли это не значит риторичного приема, что и так можно это разуметь. Это не здобно для нас. Значит, Петра вот что рассказывал это хреями, вот, ну это значит вот прикладно, як он будує эту картину. Петр там день при дні, в різні дні, там різним людям, тим самим, які приходять, тут він неке щось розповідає. Видно, у самого Петра ніякого, він курсу логічного такого, він не вибудовує. Він просто розказує. І Марк, який з ним працює довго і много, він позапам'ятав ці історії, і що він зробив, він записав те, що він запомнив, так много, як він запомнив, але без ніякого порядку. А який тоді порядок повинен бути? Так от далі Папіас починає його оправдувати. Що, мовляв, Петр не мав наміру викладати це все по порядку. Ну і у Марка так само, і Марк не мусив, нічого кепського він не зробив, але Марк, значить, що він зробив? І він ось, а головне, щоб нічого не наблитися, нічого не забитися. От це головна задача була Марка. З этого абсолютно нічого не виникає. Ну, це справді, що він гэтым хотів сказати, це він справді, от, чому він говорить, що без порядку? От, які тоді мусив без порядку? На конт порядку мы снова казали минулый раз, что когда мы говорим про синоптичное Евангелие, у нас 3 Евангелия, Марка, Матвея и Луки, рассказывают про эпизоды с життя Иисуса, оцеление, цуды и выказывание больше-меньше в том самом порядку. То есть хронология подеев у синоптичных Евангелиях однольковая, с невеликими вариациями. Евангелие Яны, она отрознивается. Тому, скажем, обвинувачивать Марка там в некой непорядкованности было бы, ну, поменьше негативно. Это Евсебий цитуя. Правда, Евсебий сам не был великим аматором Папиуса. Я называю его человеком невеликого розуму. Вот, и коли, значит, ніяк не ассоциируется с этими словами. Что мы из этого выносим? Что поводле Папиуса Марк был неким перекладчиком Петра. И записал со слова Петра все, что он мог запомнить. Да? Вот это вельми важный момент. Але это не одиная идея. Другая идея приходит у идея, яка ассоциює не Марка, а Євангелія Марка з Петром. Відчуваєте розницю, так? Тому що коли ми кажемо про Євангелія Марка, у чистому вигляді ми не ведаємо, хто автор Євангелія Марка. От, зараз ми говоримо про Папіас асоціює Євангелія одночасово і з Марком, і з Петром. Тобто це Марк, який був разом з Петром, який історію Петра записав. Це саме раннє свідчення. Наступний, так само, вельми важний персонаж, ми про його и про Папия, и про Юстина Мученика. Мы с вами казали у курсе текстуальной критики, коли вы пам'ятаєте, хто був. Юстин так само, коли ви пам'ятаєте, Юстин
не ўжываў ніколі слова Евангелие, то это з самых ранніх увогуле сведчанняў пра Евангелие, ён называе іх згадкамі апостолаў. Это вот у Юстына термин такі, называе іх там памяццю апостолаў. Вот. І ён гаворыць такую, вот у гэтым, у 10-м годзе тексте, вынікае для Христа, от Папіаса больш менш гаворыць пра у сваім дыалогу Трифона, ён гаворыць пра тое, што быў таксама пра згадкі апостола Петра, што у дыалогу он гаворыць, што Ісус памяняў імя аднаго з сваіх вучняў на Петра і двух вучняў Забедеяў назваў Забедеямі, што значыць Буанергес, сыны Громавы. Забедеяў мы бачым в іншых Євангеліях, толькі у Марка ёсць вот тое, што яны называюцца Буанергес, сыны Громавы. Значит, тады знову гэта вот прывязка, потому што гэта толькі адзін тэкст, які мы ведаем, дзе паўстаюць Буанергес. Значит, вот зноў тут такая атрымліваецца яшчэ адна звязка. Яшчэ одну згадку робіць Ірыней. Гэта ўжо канец другого, пачатак трэцяга стагоддзя. Ён гаворыць, што такую вот рассказывая историю, что Петра вучыў у Риме, и слухачи Петра просили, молили Марка записать то, что Петр говорит, потому что Марк лепш за ўсіх ведаў Петра и ведаў матэрыял. И Марк гэта зрабіў на просьбу людзей, даў ім гэты тэкст. И Петр, калі, маўляў, даведаўся пра гэты тэкст и паглядзеў гэты тэкст, ён не дазволіў, не забараніў. Вот такую вот историю, что рассказывали. Але зноў вельмі выразна падтрымлівае папярэдняя гісторыя. Значит, вельмі шчыльную сувязь Марка с Петром, и то, что Марк записал Петровые веды про Иисуса. Много яшчэ ёсць, я думаю, что мы можем на гэтым... Это вы про узгадывание Марка. Мы шукаем, кто такі Марк и кто автор Евангелия Марка одночасово. На першее послание Петра. Вы Может, посылаетесь? Мы же прочитали его уже. Много яшчэ ёсць ранних сведчанняў, мы не будем их згадваць, потому что они нічога новага нам асабліва не дададуць, так? Просто каб не заблытаць. Значит, з гэтага мы маем такую вось... яшчэ што важна. Яшчэ вельмі важна. Гэта тое, што зноў-такі... Себе цитую яшчэ Клімента Александрійскага. Клімент Александрійскі нам будзе патрэбны. Гэта таксама ранні аўтар, канец другого, пачатак трэцяга стагоддзя. Ён гаворыць, што якраз то Клімент рассказывае історію Ірынея, і Ірыней гаворыць, што пасля смерці Петра і Павла Марк напісаў свой Евангелие. І ёсць гэта таксама вельмі важны сведчанне. Клімент рассказывае історію пра тое, што Марка прасілі напісаць, і ён напісаў, і ён не пацвердзіў, не дазволіў, не забараніў. І традыцыя гаворыць, што Петра, самі вот гэтыя все, скажем, падзеі прапаведавання ў Рыме адбываліся падчас Неронавых пераследаў. Это вот глядзіце па часе, сюды вот напишу. Это 64-68 гады.
калі ўжо пра дату ідзе гаворка. 66-68 гады. Цягам гэтага часу і Пётра, і Павла загінулі ў Рыме. Значит, паводле Ірынея Марк написал все, что написал пасля того, як Петра и Павла померли. Паводле Климента, пакуль Петра вучыў, люди просили, и Марк написал. Значит, ну и таким чином дата паводле гэтых усіх звестак вот, паміж 63 и 68. 63 это пакуль Петр яшчэ жывы. Мы не ведаем, якім годзе Петр памёр. Дзесьці вот у гэтыя гады. Значит, дзесьці вот прыкладна вот размах гадоў цягам 63-68 года. Марк все написал. Написал то, что написал. Ці пакуль Петр бачыў гэты тэкст, ці як Ірыней гаворыць Петр не мог бачыць гэтага тэксту, тогда мы уже ніяк ведаць не можем. У нас есть яшчэ здесь цэлы шэраг розных звестак, але все яны так ці інакш прывязываюць Марка да Петра, і уже не просто Марка да Петра, вот як новозаповедныя тэксты, а Марка як аўтара Евангелия Марка. І таким чынам, вот якраз з усіх 4 евангелістаў Марк мусіць адзін з найбольш добра прывязаных да розных ситуаций персонажей. І Марк нейкім чынам звязаны з Павлом, звязаны з Петром. А тады яшчэ одно пытанне. Паводле гэтых вось апошніх сведчанняў Марк напісаў гэта ў Рыме. Так? Само Евангелие нам таксама дае падказкі на тое, на рымскую прывязку, ці прынамсі на прывязку да лацінамоўнай аўдыторыі. Хто-небудзь з вас знайшоў іх? Латинизм, безумовно. Там я искал Центуриона и не нашел. Есть. Скажем, Центурион. Есть латинизмы, есть латинские идиомы, по-грецку записанные, есть гречанка сирофиникийка, это абсолютно какие-то с римского погляду подел на народности. То есть сведчанні, лінгвістычныя сведчанні самого Евангелия про то, что гэта пісана для лацінамоўнай аўдыторыі. Вот и такая-то вельмі моцная традыцыя прывязывае Марка да Рыма, да рымскай раннехрысціянскай супольнасці. І таким чынам вот яны былі першай аўдыторыяй Марка. Вот іншая традыцыя яшчэ ёсць традыцыя про тое, што Марк пасля Рыму накіраваўся ў Егіпет, у Александрии. Сама традиция вельмі моцная. И что он был таким вот добровесником у Египте. Вот это так само такая вельмі цікавая речь. Потому что вот Климент Александрийский, как вот приколом казали, так? Неким чином так само вот замешаны в этой истории с высветлением, что Марк все-таки написал, и чего он не писал. Это вельмі вядомый персонаж, вельмі буйный персонаж, Климент Александрийский. И он так само конец другого, початок 3 стагоддзя, той самый больш наш час. Он заснаваў как раз эту философскую школу, христианскую философскую школу в Александрии, кіраваў ее вежно до Оригена. Наступным пасля яго быў Ориген. Падчас пераследу Климент сышоў, з'ехаў, а Ориген пераняў эту школу. Климент сам по сабе вельмі цікавы персонаж. Ён вот такие самый ранний христианский философ, это безумоўно Юстынучы, які сапраўды спрабуе выкласці хрысціянства як філасофію, якая можа размаўляць на роўных з грэцкай філасофіяй. Ну, зараз про Юстына мы говорить не будем, там закопаемся. А так вот на перший такі вот буйны, сапраўды самый буйны, такі вельмі яркі філософ, это Ориген. Але перед Оригеном, Ориген был мощным Климента Александрийского. Климент Александрийский так само закладая некие подмурки христианской философии, он вельмі цікавыя рэчы гаворыць. Ён гаворыць, например, что вот эллины, у адрознення от юдеев, имели философию. И что, скажем, их философия была
гэткаю ж прыладаю Бога пазнання, уявіце сабе, прыладаю сродкам Бога пазнання, як Моисеевы закон і прарокі. І, маўляў, як Моисеевы закон і прарокі вядуць да пазнання логоса, і грэцкая філасофія таксама вядзе да пазнання логоса. Юстын нешта падобнае рабіў. Вот мы спрабавалі прыраўняць хрысціянскую традыцыю, да этих учений не прирівняти, а супоставить. Потому что это не прирівнювання, так? Это разные вещи. Супоставить христианскую традицию с грецкой. Вот он говорит, что вот у эллинов, эллины без объявления, якое было дадено юдеям, приходят до ідеї одного Бога, як крініця усього, як перша причина усього, що існує. І сам з гэтага робіць выснову, што от калі глядзіце, калі юдэі праз аб'яўленне наўпроставае, праз Масеевы законы прарокі прыходзяць да пазнання адзінага Бога, а элліны іншым зусім шляхам праз філасофію прыходзяць да таго ж, да адзінага Бога, як першай прычыны ўсяго, то значыцца Бог ёсць крыніца ўсяе веды. Так а може у всіх по-разному. Як можна сказати, що їх там важко Аристотеля? Ну, Аристотеля точно. Ну, так я точно не Тут, нет, глядзіце, тут же ён разглядае эллінскую філасофію як цельную з'яву. Як цельную з'яву ў прагрэсіі. То есть, якби не сукупність асобных грецкіх філософаў, так, а просто грецкую філософію як з'яву. А самое лепшее, что на думку ранних христианских философов, самое лепшее, что было в эллинской философии, это менавіта приход до разумения першапрычыны ўсяго Бога. Неімгненна. І от ён мусіць першы падымае пытанне, наколькі мы ведаем, пытанне веры і веды, сутыкнення веры і веды. І ён іх так от, вельмі гарманічна іх бачыць у такіх гарманічных суадносінах. Вера – гэта наўпроставае ўспрыняцце веды. Прычым, што вера для яго – это заўсёды выбар. Чалавек трымае некую пэўную веру, але вера – гэта тое, што не трэба даследаваць, не трэба там складанымі шляхамі ісці, это вот наўпроставае ўспрыняцце. Што вера і веда дапаўняюць адно вельмі моцна. Але ён да веды ставіць сабе сур'ёзна, он гаворыць, што Бог знаходзіцца ў гносісе, у гносісе можна знайсці Бога, у гносісе это веда. І ён апафактычна разглядае Бога, так само это потым было прынята, апафактычна это значыцца негатыўна. Это значыцца не казаць, чым Бог ёсць. Потому што мы не можам сказаць, чым Бог ёсць. Бог знаходзіцца далёка там за межамі нашего разумения и познания нашей мовы, и тому мы можем сказать, чем Бог не есть. И вот такие самые простые речи, это когда мы кажем, там, необачный, бесконцый, несмяротный, вот такими речами, да? Мы кажем, чем он не есть. Вот, и он так само это вот формулює. И он там и початки апокатастасиса так само формулює, які потім у Оригена повстають буйною вельми філософською пленню. Апокатастасис – це поступове узвышение усіх у розных перараджэннях, паступовае вяртанне усіх да крыніцы, до боскасці. Но ён гэта так, у яго это намёк ёсць, а потым Орыген гэта, конечно, разгортана сур'ёзна. І ён таксама формулюе у першым пра горад зямны і горад нябёсны, тое, што потым у Августына ўжо развілося у самастойную вельмі вялікую тэалогію, у яго гэта таксама ідэя паўстае. Дзеля чаго мы наогул пра яго гаворым, таму што нам прымет зараз патрэбіцца для іншых мэтаў. Просто как вы уявляли себе, что это за персонаж Климент Александрийский. Так это был вельмі надзвычай популярный. Больше за то, есть перший лист Климента Александрийского, які был таким популярным, что ён уваходзіў у некаторыя раннія спісы хрысціянскай Бібліі. То есть ён быў часткай некаторых канонаў ліст Клімента Александрийского. Сапраўды вельмі паважаны персонаж. І вот
у сярэдзіне 20-го стагоддзя раптам абсалютна такой вот дэтэктыўнай гісторыі, якой ёсць амаль усе нечаканыя знаходкі, знойдзены яшчэ адзін ліст Клімента Александрыйскага, які вельмі сур'ёзна гаворыць пра Евангелие Марка. Спрэчкі наконт гэтага ліста вядуцца дагэтуль, но можна тут зразумела, адкуль яны бяруцца, і гэтыя спрэчкі, чаго яны вартыя. У 1958 годзе один американский докторант поехал у монастырь Марсала для Иерусалима. Святый Сава. Ён там працаваў над каталагізацыяй бібліятэкі манастырскай. І весь вот под конец свайго знаходжання там ён у адной кнізе 18-го стагоддзя, на апошніх старонках, вот так знайшоў 3 аркушы, напісаныя па-грэцку, і штосьці абсалютна вот такое незразумелае, ён кінуўся там, схапіў да сябе, пабег там іншым даследаваць. І наколькі ён мог прачытаць там грэкамоўны рукапісны тэкст, ён побачыў, што гаворка ідзе пра гэта сам па сабе гучыць ліст Клімента Александрыйскага, пераказам старый спіс ліста Клімента Александрыйскага, які гаворыць пра ни много ни мало таемное Евангелие Марка. Но в минулый раз мы с вами сказали, что вокруг Марка заўсёды ходили некие легенды и шутки, заўсёды были такие шутки про то, не шутки, идеи про то, что Марк не обмежевался одним Евангелием, что у Марка есть 2 текста, один на широкий ужиток, а один для обраных. Помните, я казала, что Марк теж ще для всього це один на Євангелії, який виразно робить ці коли обраних. Які виразно ділять тих, хто вчиться, на тих, хто на різні ступені підрихтованості. І звали його, этого аспіранта Мортон Сміт. Вот, і він таким чином, Мортон Сміт, прославився з цими всіми складаними історіями около таємного Євангелія Марка. Він зробив фотоздимки чорно-білі, привез їх в Америку і поспробував, значить, показав на своєму керівнику, з яким він працював, той керівник поглядів, почухав потилицю і сказав, один Бог ведає, що ти відкопав. Поглядівши фотоздимки, він зрозумів, що щось це таке ось, що я ж його і не відкопував. А тоді ён уже праз пару гадоў на сайте Biblical Literature, на велізарных конференциях зрабіў доклад. Ён зрабіў пераклад гэтага ліста і зрабіў доклад, расказаў, што ён знайшоў, апублікаваў акадэмічнае такое добрае выданне гэтага ліста, зрабіў кніжку. Тады, відаць, вырашыў, што кніжка кепска прадаецца, і зрабіў папулярнае выданне. І ў тым папулярным выданні ён там ужо наплёў, чаго ён толькі не наплёў. І ён там понапридумляў нейкіх вот этих таємних ученняў Ісуса і практик Ісуса. І тое, што выклікала настолькі вялікае пярэчанне і адпрэчванне, асабліва акадэмічнай супольнасці, што вельмі хутка пачалі казаць, што Евангелие гэта ён самі, што гэта не сапраўдны ліст Клімента, што гэта фальшыўка, і сам ён ту фальшыўку зрабіў. Ну, ён кінуўся горача адстойваць свою правду, рассварыўся абсолютно з усімі. І там яму закидали, что а чаму ж ён не, нават такі уже былі, вот, калі пайшло уже накал эмоцый, что а чаму ён привез фотоздымки, а не привез оригинал. А тое, что патлумачыць, что оригинал належыць бібліятэцы монастыря Марсавы, это было немагчыма. А чаму не відаць палі, толькі, значит, сам тэкст. А палі былі не відаць толькі ў кнізе, а
на сваіх ягоных фотаздымках палі былі вельмі добра відаць. Все было вельмі добра відаць, але ўжо ніхто нічога не хацеў слухаць, менавіта пра тое, што ён панапісваў, накручваў у этом сваім папулярным выданні. І ён сапраўды неяк вот, настолькі стаў вот таким выгнанцам в акадэмічнай супольнасці, хоць ён быў прафесарам Каліфарнійскага універсітэта, дзе ён быў дактарантам, што само гэта Евангелие, не сам гэты ліст Клімента Александрійскага пачаў асацыявацца з Мортоном Смітам, які проста сам яго выдумаў. І от толькі калі прайшло некалькі дзесяцігоддзяў, калі вот гэтай жарсці паціхлі і пачалі зноў ўжо даследчыкі глядзець на тое, што ён апублікаваў, і потым высветлілася, што чаму ніхто больш яго не бачыў гэтага ліста, а там яшчэ праз 2 дзесяцігоддзі прызналіся людзі, што паехалі таксама, ездзілі пасля яго і знайшлі і зрабілі каляровыя фотаздымкі. Але тады яны ціха сядзелі, нічога не выказваліся, таму што тады проста зноў падтрымліваць Мортона Сміта было проста нядобра. Таму што Мортон Сміт это быў проста парія. І тады даследчыкі Клімента Александрійскага стали читать этот лист, мы поглядели, что стиль, мова, лексика, синтаксис Клімента Александрійского. Ці мог Мортон Сміт подробить, у него не было квалификации на это. Он не мог подробить. Уявить себе, что там какие-нибудь суперзнавцы Клімента Александрійского, які там 30 годов вивчав Клімента, на память ведая все его тексты, все, что ему приписывается, мог что-нибудь такое згадать, да? Мортон Сміт абсолютно не быў кваліфікаваны для гэтага. І цяпер у выданнях Клімента Александрійскага, калі ў выданні грэкамоўных ранніх айцоў царквы, гэты ліст вывучаецца у лісты Клімента Александрійскага, таму што даследчыкі прыйшлі да высновы, што гэта сапраўды Клімент Александрійскі, ніхто іншы не можа быць. Тады графолагі глядзелі на этот текст 18 стагоддзя грэцкі, конечно, таксама зразумела, што Мортон Сміт абсолютно не меў кваліфікацыі падрабіць гэты грэцкі шрифт, а там уже складана со сваімі скарачэннямі, там со сваімі некімі стылёвымі візуальнымі характарыстыкамі, што таксама не меў кваліфікацыі гэта падрабіць, што калі гэта падробка, то падробка не пазней, чым 18 стагоддзе. Мортон Сміт ніяк не мог падрабіць, это то, што графолагі казалі. Но даследчыкі Марка, ён цытуе там кавалачкі, фрагменты Марка, таемнага Евангелия, прыйшлі да высновы, што адзінае, што падазрона, што супер маркавы тэкст. Што просто вот маркавы стыль. Што там вот марк 100% марк. Ну і зноў такі Мортон Сміт, он не быў марказнаўцам, і падрабіць марка ён не мог. Ну і там вот уже сучасныя перагляды гавораць пра тое, што Мортон Сміт нічога не придумал. Мортон Сміт просто выдумляў свайго богослов'я, што ён быў абсолютно нікім не ўпаўнаважаны і не кваліфікаваны рабіць, што і прывяло яго да адкідання ад акадэмічнай супольнасці, і таму ён кінуў вот гэты вельмі чорны, цёмны цень на ліст Клімента Александрійскага. Вот і што гэта за ліст? Мы з вами зараз паглядзім, але сама па сабе рэч паглядзіце. Это таемнае Евангелие Марка. Тое, пра што там чуткі нейкія хадзілі, а вот некае такое пацверджанне. Але гэтага ліста больш нідзе, апроч вот гэтага вот такога сумнеўнага дакументу, нідзе нічога, ніякіх згадак на гэты ліст Клімента няма. І на гэту рэч няма. Зараз мы этот лист почитаем. Ён адресаваны некому Теодору. Теодор звяртаецца, папярэдне, такая ситуация такая, что Теодор попросил Клімента Александрійскага патлумачыць яму наконт таемнага Евангелия Марка. То есть гэта Теодор ведае пра таемнае Евангелие Марка. І ён хоча, каб яму Клімент, як аўтарытэтны чалавек, патлумачыў. Ён спасылаецца на Карпакратыянаў. Такая была грэзія конца 2 стагоддзя. Што карпакратыяне, маўляў, здабылі таемнае Евангелие Марка і апраўдваюць гэта Евангелие Марка свае некія там брыдкія паводзіны. Пад брыдкімі паводзінамі маецца на ўвазе ЛГБТ-супольнасць
конца другого столетия. Что значит, это яны вот Евангелие Марка берут як падтрымку для своих практик. А это, ну, это христианская версия. То есть она некое такое учение, тому вот как раз Мортен Смит там что мог наблытывал, там наговорил, да? Вот. И что пишет ему на гэты конт Климент Александрийский? Просто вот зараз почитаем весь этот лист, он невеликий, так? Он складывается с 3 аркушов и обрывается. На самом деле, видовочно, этот лист был больше. Это вот то, что мы маем. 3 аркуши. Вот все то, что было засунуто в эту книжку. Же Теодору, ты зробив добре, сцішивши невымоўнае вучэнне карпакратыяну. Бо гэтыя вандроўныя зоркі, згаданыя ў прароцтве, што выбіліся з вузкай дарогі прыказанняў у бязмежную бездань фізічных і цялесных грахоў. Бо нават, калі яны кажуць штосьці праўдзівае, тут вельмі цікавая філасофія, так? Калі яны нават кажуць нешта праўдзівае, той, хто любіць праўду, нават тады не мусіць згаджацца з імі. Бачыце? Цікава. Калі яны кажуць праўду, а вы любіце праўду, вы не мусіце з імі згаджацца. Настолькі яны далёкія ад усялякай правды. Бо не ўсе праўдзівыя рэчы ёсць праўдаю. І не можа праўда, што толькі здаецца праўдаю паводле чалавечага меркавання, пераважаць праўду, якая паводле веры. Дык вось. Рэчы, якія яны кажуць пра боганатхнёнае Евангелие паводле Марка, часткова цалкам хлусня, а іншыя, хаця і маюць слушныя элементы, усё адно не расказанае праўдзіва. Бо праўда, змяшаная з выдумкамі, збэшчаная, так што, як гаворыцца, нават соль траціць свой смак. Што да Марка, дык падчас знаходжання Пятра ў Рыме ён напісаў аповед пра дзеі Гасподнія. Падчас знаходжання Пятра ў Рыме. Маецца на увазе, синтаксічна маецца на увазе, што Пётр напісаў. Там, побачце, значыць, Марк напісаў падчас знаходжання Пятра ў Рыме. Аднак нават не прыгадаўшы таемных, вот яшчэ раз сказ, што да Марка, дык падчас знаходжання Пятра ў Рыме ён напісаў аповед пра дзеі Гасподнія, аднак нават не прыгадаўшы таемных, але адабраўшы тое, што ён уважаў найбольш карысным дзеля ўмацавання веры тых, што былі навучаныя. Але як Пётр памёр мучанікам, Марк перабраўся ў Александрыю, прывёўшы з сабой і свае нататкі, і Пятровыя. Вот это адзінае сведчанне пра тое, што Пётр што-небудзь пісаў. Побачыце, тут Пятровыя нататкі нейкія узгадваюцца. З якіх ён перанес у свае ранейшыя кнігі рэчы, адпаведныя тому, што прагрэсуе ў ведах. Такім чынам, ён стварыў больш духоўнае Евангелие для тых, хто стаў дасканалым. Тым не менш, ён яшчэ не раскрыў рэчаў, што не мусіць быць прамоўленымі, а не запісаў иераванное вучение Господа, это такое сакральное, иерафанное это такое святое. Але да ўжо запісанай гісторыі дадаў новыя і галоўнае прыўнёс пэўныя словы, наконт якіх ён ведаў, як містагог, што іх тлумачэнне прывядзе слухачоў у наглыбейшую святыню правды. Містагог это часам містагогам біскупаў называлі, але это якраз это вот калі ты перакласці на мову, это будзе як таемнік. Той, хто робіць ініцыяцыю ў таемную веду. Але вот у ранней царкве часам это просто біскупы так называли, потому что біскупы выконвалі эту функцию. Так вот, что Марк, бачыце, Марк, ён як містагог ведаў, што іх тлумачэнне прывядзе слухачоў у найглыбейшую святыню праўды, схаваную за 7 заслонамі. Такім чынам, каротка, ён падрыхтаваў справы, ані неахвотна, ані асцярожна, на маю думку, і, паміраючы, пакінуў свой твор царкве ў Александрыі, дзе ён дасюль вельмі шчыльна аберагаецца, будучы чытаным толькі тым, хто пасвячаны ў вялікія таямніцы. Уявляеце сабе? Ни много, ни мало. Ну и далее история. То есть тут с этой кавалку зразумела, так, что некая вот
не расказаўшы ўсяго, што вот это як бы яшчэ некую плынь Марк пакінуў не запісаную словамі, але вот гэта тое, што не ўвайшло у ягоныя ранейшыя тэксты, які ён уважаў, што будуць найбольш карысныя слухачам, але нешта вось са сваіх і пятровых нататак самае такое вот важнае, сакральнае, што можа перададзена быць толькі як містагогам перададзена тым, хто стаў дасканалым, тым, хто ўвайшоў у разуменне. І вот калі гэтае тлумачэнне, не самі словы, а тлумачэнне гэтых словаў дойдзе да дасканалых, то яны тады ўжо уваходзяць там у некую абсалютна вышэйшую веду. Але як паганыя дэманы заўжды шукаюць знішчэння людскога роду, карпакратыяне, імі навучаныя і ўжываючы брыдкія навукі, так парабацілі аднаго прэзбітара з Александрыйскай царквы, што ён здабыў ім копію таемнага Евангелля, якую ён тлумачыў згодна сваёй блюзнерскай і плотскай дактрынаю, і горш забрудзіў, змяшаўшы з беззаганнымі і святымі словамі цалкам бессаромную хлусню. З гэтай мяшанкі і выцягнутае вучэнне карпакратыянаў. Так што ім, як я сказаў вышэй, нельга даваць ходу. Таксама нельга, калі яны высоўваюць свае падробкі, прызнаваць, што таемнае Евангелие Марка, але нават адмаўляць гэта пад прысягаю. Бачыце, наколькі так сур'ёзна? Бо не ўся праўда мусіць быць казаная ўсім людзям. З гэтыя прычыны мудрасць Божая праз Саламона раіць, адказвае дурню дурасцю і вучыць, што святло праўды мусіць быць схаваным ад тых, хто розумам сляпы. Таксама сказана, ад таго, хто мае, не адбярэцца, і хай дурань ходзіць у цемры. Але мы, дзеці святла, прасветленыя крыніцаю духу Гасподняга з вышыняў, і дзе дух Господа сказана, там свабода, бо ўсё чыстае для чыстых. Табе такім чынам я не ўсумнюся адказаць на тваё пытанне, адпрэчыўшы хлусню самімі словамі Евангелля. Напрыклад, тут паўстаюць два фрагменты, дзе ён гаворыць, куды яны вставляюцца. Значит, глядзіце, напрыклад, пасля і яны былі на дарозе ў Иерусалім, і далей, пасля 3 дзён ён паўстане. Гэта, калі мы паглядзім на Евангелие Марка, гэта 10 раздзел. Паглядзіце каліграфскую Евангелие Марка, адгарніце 10 раздзел, 34-35 вершы. Почитайте, можно захопить трошку ранее. И наглумятся над ним, и будут бичевать его, и плевать за его, и забьют его, и на третий день его оставят. Это 34. Нет, это в 10 разделе, да? 10 раздел, 34. Нет, глядите, 10 раздел. Вы не то слышали. Поводы Марка? Поводы Марка, да. У меня так само. Ну, глядите, там вся... Вот, и яны были на дороге в Иерусалим, так, слово. И Сын Человеческий предан будет первосвященниками и книжниками, и осудят его на смерть, и предадут его язычникам. Это 33. Да. Поругаются над ним, и будут бить его, и оплюют его, и убьют его, и в третий день воскреснет. Вот глядите, вот у вас 33, так? Глядите, у вас на 33 верш. Пасля слова у заходе в Иерусалим, и перед словами Сын Человечий выдадзены будзе. Значит, вот у гэтым вершы, вот у гэтым месцы пайшла ставка экспозиции. Вот это цитую таким чином. Пасля 3 дзён ён паўстане, таемнае Евангелие дадае наступны тэкст, слово у слова. І яны ўвайшлі ў Бетанію. І адна жанчына, чый брат памёр, была там. І падышоўшы, яна прасцерлася перад Ісусам і сказала яму: «Сын Давіда, злітуйся з мяне». Але вучні пакаралі яе. І Ісус, зазлаваўшы, выйшаў з ёю ў сад, дзе была магільня. І адразу увайшоўшы, дзе быў юнак, выцягнуў руку і ўзняў яго, схапіўшы ягоную руку. Што гэта нагадвае? Лазар. Нагадвае Лазар. Лазар – це у якім Євангелії?
Только Ян рассказывает историю про воскресение Лазаря. У синоптичних Євангеліях этой історії немає. Зараз ми цю історію бачимо. Тобто тут нема Лазара, є тільки, як у Марка це звичайно буває, його персонажі називаються функціонально. Значить, є жанчина, чий брат помер, і брат этой жанчини. Значить, так само вот это вот, в учні до каралення її не пущали, Ісус зазлававши на вучню в сенсі. Вивів жанчину все, була могильня, і в той могильні взяв юнака за руку і узняв його. Далі. Узняв його, схопивши його на руку. Але юнак, поглядівши на його, полюбив його і упрошував його, каб він мог бути з ним. І вийшовши з могильні, вони прийшли у дом юнака, бо він був багатий. І тягом 6 днів Ісус сказав йому, що робити. І увечері юнак прийшов до його опранути у ільняное полотно поверх голого тіла. А це що нагадує? Як Марк. У Цикалугі в 17 Це у Марка історія, якраз Євангелія Марка, про юнака, опранутого у сіндом, покривало поверх голого тіла, які, коли на його напали, він покинув сіндон і утек. Такой, так само все просто ось, это для всіх екзегетів это такий незрозумілий вірш. Что человек бегает по холодным ночным Иерусалиме, он на голое тело накинувши некую постельку. Так? А вот глядите, тут она даже повторяется. И тягом 6 днів Ісус сказав йому, що робити. Увечері юнак прийшов до його опранути у ільняное полотно поверх голого тіла. І він заставався з ним праз ноч, бо Ісус навчав його таємницю владарства небесного. І тоді, уставши, він вернувся на другий бок Йордану. Это конец цитаты. Далее. «І гэтыя словы ідуть за текстом, і Якуб і Ян прийшли до його, і всьою гэтай часткою». Але оголений мужчина з оголеним мужчином, де інших речей, про які ти писав, там нема. Значить, вони були у тих карпократиян. Так? І після слов «Йон прийшов у Єрихон», поглядите вот на 46, 10:46. И приходит у Иерихон, и коли выходил он из Иерихона с вучнями своими и множеством народу, сын Цимеев, Вартимей, шляпы, сидел при дорозі жабрує. Це так само складаний досить текст, поглядіть, як учить. Приходить у Єрихон, і коли виходив з Єрихону, значить, як учиться? Прийшов і вийшов. Чого він приходив в Єрихон? І тут є маленька ставка. От і після слова він прийшов в Єрихон, таємне Євангеліє додає тільки і сестра юнака, якого Ісус любив, і його мати Соломія були там, але Ісус не прийняв їх. Однак многие речі, про які ти писав, і виглядають, і є сквозь нього. Тут на этом лист скончається. Значить, от ми маємо дві цитати. Одну коротеньку, яка, принаймні, розгортує цей приход у Єрихон, і друга велика, яка одразу нагадує і історію з Євангелія Яна про воскресіння Лазаря, і історію юнака у постілці на голе тіло з Євангелія Марка. Что мы из этого на копии Евангелия Марка можем вынести из этого листа? Что было по меньшей мере 3 Евангелия Марка. Так? Значит, одно Евангелие Марка. Так бы мовить, вот, он говорит, то есть, что первое написанное Марком для навчання всіх людей. Другое Євангеліє Марка, таємне, от з якого ці дві маленькі цитати, які тільки самим подрихтованим видавалися з тлумаченнями в Олександрійській церкві. І третє – це сапсоване Євангеліє Марка у версії Карпократияна. Значить, як мінімум. Зрозуміло, що ні з одним водним Євангелієм ми таких історій близько немає. Євангеліє Марка, от як ми сам минулий раз сказали, весь час викликає які проблеми, які питання, які загвоздки, які загадки, які таємниці, які інтерпретації. Тому якраз от нам з вами вельми добре буде з цим розібратися. Питання по этому есть? А у Иронии есть комментарий?
Нет. Ну, ну это карпократия, бачите, оно само это как бы слово такое сочастие назва. И ну, являем себе что-то. Такая себе поэзия. Значит, здесь другое ставится. Значит, вот мы с вами стоим, вот похоже, что на порозе этого текста. Такие одразу. По-моему, мы уже внутри там. Ні, ми ще не внутрі. Ми ще поки що бачимо, що Євангеліє завсюди, кільки воно існувало, воно викликало таку некую велику цікавість. При тим, що пам'ятаємо, що у якраз довгий час у церковній традиції це апошнє Євангеліє у літургічному циклі, саме апошнє, яке навіть не кожен год вичитується до кінця, в залежності від довжини літургічного. І през уже європейську християнську традицію до кінця 20-го століття вважалося як найменш цікаве з усіх Євангелій, яке вважається за найбільш цікаве, ви бачите, у тому старожитному часі. Найбільш цікаве – це те, що викликає найбільшу кількість яких емоцій у людей. Значит, вот все, что мы ведаем на конт другого Євангелія Марка. Больше мы ничего не ведаем, навряд чи что-нибудь у ближайший час доведаемся, але можем так само брать под увагу, коли будем читать. Давайте зараз тоді до другого питання, до другого домашнього завдання. Перейдемо до того, який кавалок з Євангелія Марка не належить Євангелію Марка. Давайте ще згадаємо перед тим, який символ Марка, символ Євангеліста Марка. Лев. Лев. А чому лев? Які є в цьому символі? Кожен євангеліст має свій символ. Бык, орел, ну, с человечным планом. Так. І хто чий? Ян орел, Лука бык, Матвей человек и Марк лев. Это цікаво, чому Марк лев. Что значит у гэтым, скажем, стандартным контексте, потому что там контекст на шмат больш складаны ёсць шмат слойны, но мы скажем только про самый просты, про аллегории, звязаны з гэтым символом. Это тое, что зноў-такі Ісус, як найбольш прадстаўлены, такая найбольш з ролю, з місією, з іпастасію, Ісуса больш падкрэслена, якім Євангеліє. Бык. Лука бык. Бык подкресливая моц, силу, уладу. Орел – духовность. Человек – победно, людскость. И лев – что? Какую уладу? Не просто уладу. Так, это королевская улада. Это символ королевского улада. То есть Иисус вот як король, цар, как хочется. І от цікаво, що менавіта у Марка. Коли ви прочитали, те, хто прочитав, полова з нас, як ми висвітлили, прочитала, полова не прочитала на сьогоднішній день Євангелія Марка. То те, хто прочитав, хто поспів прочитати, побачили ви там королівськість Ісуса підкреслення. Там есть сюжет подробно. Про то, как его прогнали, сбивали, про Але там, де здзекуються з його уявної королівськості, так? Це сюжет є. А ще що-небудь? Може бути, ловець людей, якими я називаю Симон и Андрея, я зроблю вас ловцами людей. Но это не королевскость. Это не королевскость, это знатоки, это некая худшая такая духовная влада. Это не светская, не державная влада. Есть еще один момент, я буквально несколько не памятаю, где он учить в синагозе людей. И дивились тому, что он учить их не книжники, а кто, кто має владу. А не знатоки духовную владу. Знатоки тут про державную владу тут тяжко казать. Хотя, ассоциировано может быть. Ну, в русском проходе там так учиться наоборот, что можно это расценить как светская влада.
Ну, можно. Власть имеющим. Ну, такой. Ну, бо нема невідома нам традиція, Може- король вручив. Може там, де вучні просять, каб посадив їх одного праворуч, другого ліворуч. Это так. Коли прийдеш у володарство твоє, там, вот это уже... Славі твоїй. Вот это я не маю на увазі королівську владу, конечно. Ну, так він же наоборот каже, що... А і он одразу в это прийшов, я безумовно. Ну, може, коли він каже про суботу. Это знову духовная речь, знову релігійна, знову не державна. Добре, ми тоді з вами ще потім по ході будемо глядіти. Давайте тепер знову, от перед тим, як ми виходимо в текст, ототнемо від його те, що йому не належить. Ну, ви казали про 16, 9, 9, 20. Это то, что называется вот, конец Евангелия Марка, от 9 верша 16 раздела и до конца. Поглядите все на 16 раздел. Значит, вот у 16 разделе йде говорка про то, як жанчини приходять до могильні, хочучи, значить, зробити поховальні ритуали з Ісусом, і знаходять там кого? Юнака. Вони знаходять там юнака. Коли ми з вами так само минулий раз сказали про синоптичне Євангеліє, у Марка ми бачимо юнака. А уже в інших Євангеліях, там у Матвія аньол, у Луки 2 аньоли, там уже розростається. У Марка це юнак. Який передає вістку. Він говорить, що Ісуса тут нема, бо я повстав. Ідіть і скажіть Петру і учням, що його перейдуть його Галілею. От вся історія таким чином йде і скінчається на ось. Глядіться. І вийшовши, побігли від могильні. Їх опанував жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Це те, що опошнє, що ми бачимо, належить Марку. А 9 вірш починається таким чином. Воскреснувши рано у перший день тижня, Ісус з'явився спочатку Марії Магдаліні, з якої був вигнав 7 демонів. Нічого про це не було. Він був просто сам з тим міняється. І вона пішла і обвістила тим, що були з ним, що плакали і голосили, але вони, почувши, що він живий, і вона бачила його, не повірили. Після цього з'явився у іншому образі двом з їх на дорозі, коли вони йшли у сілище. І ти, вернувшися, обвістили остатнім, але і їм не повірили. Нарешті з'явився самим 11, коли вони лежали на вечері, і докарав їх за неверство і жорстке серце, що не повірили тим, які бачили його воскреслого. І сказав їм: ідіть по всім світі і обвіщайте добровільці усьому створенню. Хто буде вірити і хреститися, вирятований буде, а хто не буде вірити, осуджений буде. Тим, що увірують, дадено будуть гэты ознаки. Ім'ям моїм будуть виганяти нечистих, будуть говорити новими мовами, будуть брати змей, і коли що смертогубне вип'ють, не зашкодять йому, складуть руки на хворих, і вони будуть здорові. І так Господь поводле Гутаракзина узнесся на небо и сел праворуч Бога, а они пошли и проповедовали усюди при Господнем содеянии, припрацовании словом наступными знаками. Так? Коли ви будете читати Євангеліє, ви бачите, що безумовно це буде перебілка. Просто навіть коли ви нічого не ведаєте про цей текст, у вас у кожного уважливого читача створюється враження, що пішла говорка про щось інше. Лексика інша, стиль інший, якби темп погляду інший, і навіть якби от це уявлення про Ісуса трошечки інше. У самих лепших, самих ранніх манускриптах, які ми маємо, у Сінайському кодексі, у Ватиканському кодексі, ми про їх зараз з вами не говорили, але ми з ними много говорили на текстуальній критиці, Євангеліє скінчається тим, що у нас про 8 вірш. Нікому нічого не сказали, побоялися.
По-грецку літаральна воно скончається «оголя на Бог», «боялися Бога». Така неграматична концовка. У найстарейших манускриптах інших так само гэтага нет. В найлепшых і найстарейшых гэтага няма. Дзе паўстае гэты, ён узнікае зноў-такі дзесьці цягам другога стагоддзя. Ёсць манускрипты, дзе гэты же самы кавалак устаўлены, змяшаны з канцоўкай Евангелія Лукі. Ёсць адзін такі манускрипт, што таксама сведчыць пра тое, што вот ён, это быў вельмі важны тэкст, хороший тэкст, але кудысьці яго трэба было прыставіць. Ён не самастойны праз сваю кароткасць. І ёсць яшчэ у іншых манускриптах, манускриптах, які маюць меншае тэксталагічнае значэнне, напрыклад, этыёпская традыцыя, ёсць кароткі канчатак марка. Пасля 8-го верша яшчэ ёсць там такая вялікая фраза, якая вот это все завершае. Ёсць вот гэты, ёсць канчатак просто 8 вершам у манускриптах, ёсць яшчэ кароткі дадатак і ёсць вот гэты вот вялікі дадатак ад 9 до 20 верша, які стылёва сюды не належыць. Значит, я вам зараз принесла, сёння мінулы раз не принесла крытычнае выданне, там, где это традыцыя Неслява, як мы працуем з крытычнымі выданнямі Нового Заповета, з прычыны таго, што адрозненняў варыянтаў у тэксце вельмі много, ніводзін манускрипт ніколі не можа быць взяты за аснову. Вот это зразумела, правда? Мы мінулы раз пра гэта казалі. І праз тое, што ніводзін існуючы манускрипт не можа быць взяты за аснову, праца ідзе варыянт па варыянце. Даследуецца, калі мы сутыкаемся з гэтымі розначытаннямі, даследуецца, да якой традыцыі належыць гэты манускрипт, якога часу гэты манускрипт, для якога часу сам па сабе манускрипт, это можа быць яшчэ важна, да якой традыцыі належыць. Манускрипт можа быць там сведкам нашмат больш старажытнай традыцыі, чым сам манускрипт. Зразумела гэта, правда? Вось. І якога час, прастора, месца, якасць гэтай традыцыі. І вот паводле, і безумоўна, вот паходжанне варыянту ад варыянту. Это тое, што таксама згадывалі мінулы раз. Калі мы зможам вызначыць, які варыянт ад якога паходзіць, мы зможам вызначыць іерархію гэтых варыянтаў. Мы па марку мы з вами перазавелі, мы гэта яшчэ раз паглядзім. І вот гэта традыцыя, она вот тая, што цяпер прынятая у біблістыцы, па сутнасці, адзіная сур'ёзная традыцыя, назовецца традыцыя Неслі Аланд, вот як тут вы можете прочитаць, тому што гэта дзве біблістычныя сям'і спачатку Неслі, а потым Аланды задыфіцыравалі. З гэтым працуе з традыцыяй Неслі Аланд, уже давно працуе велізарная камісія, якая ніяк не звязана ўжо з гэтымі сем'ямі, але тым не менш назва захоўваецца. І все пераклады робяцца з гэтых выданняў. Тут паглядзіце. У грецкім тэксце, вот я вам зараз покажу, вот пачынаецца 9 верш, так? Вот, глядзіце на грецкі тэкст. Вот пачынаецца 9 верш, и там он заканчивается. Текст взяты у двойные квадратные дужки. Вот, в научном выдании. Это критичное выдание. Зараз я вам покажу пам'ятці. Ми з вами проєктували, ми з вами казали минулий раз. Ми казали про початок Євангелія. Пам'ятаєте? Хто згадає? Ну, початок, далі що? Добровестие Иисуса Христа, Сына Божьего. Угу. Вы сказали, что Сына Божьего... Вот для поравнания, глядите. Вот попробуйте поглядеть и тут, и тут. Вот тут вот, глядите. Архетон Евангелион Иисусу Христу, квадратные дужки, ИСУ и квадратные дужки. Значит, квадратные дужки означают, что этот текст не належит до оригинала. А что тычется тычется конца Евангелия Марка, двойные квадратные дужки.
Тем более не належит. Зусім не належить. От паглядзіце, калі ласка, вы паглядзіце, як гэта выглядае, і от калі вы працуеце, скажем, з крытычнымі выданнямі, вы адразу бачыце, што далей тут все патлумачана, в якіх манускриптах, в якіх традыцыях гэта ёсць. Вось, возьмите вот один и другой, закладите вот початок, и вот початок 9-го верша. Вот поглядите. Это значит, что на теперешний час у нас нема ніяких сумненияў наконт того, что 9-20 верш не маюць дачынення до авторства того, кто писал Евангелие Марка. Скажем тогда авторство Марка. Да? Когда мы не будем казать весь час автора Евангелия Марка, а будем просто казать Марк, то это не належит до Марка. До этого нема ніяких сумненияў, чему его покидаем тут, потому что традиция великая. Потому что великая традиция, 2000-годовая традиция, разглядаем этот текст так, и узнал таки, что они это текст. А если это есть таемное Евангелие от Марка? Стиль не той. Авторство не тое. Ёсць у Евангелияна таксама славуты вельмі фрагмент пра жанчыну, якую прывялі, блудадзейку, якую прывялі да Ісуса. Калі Ісус там сядзеў, пісаў нешта на пясочку, а потым сказаў, хто без вины, хай першы кіне ў камень. Таксама кавалак, які не належыць Евангелияна. Але іх цяпер ніхто не будзе выкідаць з тэксту, потому что зноў-таки у традыцыі тэксты вядомыя, любімыя, цытаваныя. І такім чынам самае лепшае это сапраўды пазначаць дужкамі, што гэта пазнейшая ставка ў гэты тэкст. Тое, што яна ўжо у нашай свядомасці прырасла да гэтага тэксту, не робіць яе часткай аўтарскага тэксту. Так што тычыцца Евангелия Марка, калі мы будзем яго чытаць, мы з вами будзем яго чытаць да 16 раздзела 8 верша. Значит, мы будем читать от первого верша 1 раздела до 8 верша 16 раздела уключно. И коли вот то, что я прошу вас, перечитывайте его регулярно каждый раз, перечитывайте вот таким чином. Значит, вот это кавалок, мы его зараз прочитали, и достатково. Не будем его разбирать. Сказано, у воскресший у перший день тыдня. У той час, перший день тыдня. Воскресенье. Ну, а з гэта менавіта адсюль паўстае хрысціянская традыцыя нядзелі, як Ну, у католиков перший день в календарях. Ну, не толькі у каталікоў. Там такая вельмі шмат традыцыя еўрапейская, але яна ідзе менавіта адсюль. Таму што єврейська традиція говорить про те, що 7-й день тижня, апошній день тижня для відпочинку, шабат. Шабат, або у наших адаптаціях субота. Так, але то саме слово шабат. Шабат слово значить відпочинок. Значить, шабат – це 7-й день тижня. Або перший день тижня – це день після шабату. То есть воскресенье. Ну, это в якой мове ви говорите? Глядачу, в якой мові? После шаббата на наступний день на воскрес. Ну, бачите, в этих славянских мовах неделя, так называется. Ну, вот, безумно. По-ангельску там зовется День Солнца. Да? Ну и как же после этого не читать этот текст? І з гэтага ж паўстала гэта вся вялікая канцэпцыя 8-го дня. 8-й дзень это як пачатак новага часу. 7 дзён гэта завершаны цикл. А воскрошэнне Ісуса на першы дзень наступнага тыдня это той самы 8-й дзень, так? Это дзень, калі пачынаецца пачатак новага жыцця, новага існавання, новага свету. Как бы мне эта вставка подобается. Але шаббат починається ввечері, так, після заходу сонця. Да. Ну, це ще формально п'ятниця. Не 24 години на колесо. Не, глядите, тут у Марка, вот поглядите перший верш. Як пройшла субота,
Мария Магдалина, Мария Якова и Соломея купили похожчу капусти намастить его. И довольно рано, у первый день тыдня, приходит до могилы на заходе солнца. Так что первый день тыдня это марковое слово. Марк менавіта выносится вот эту всю поделю Ну и они, на первый день тыдня. эта вставка так и продолжается, у первый день тыдня. То есть это мало то, что она вставка, но она очень тщательно связывалась с Евангелием. Она не связывалась с Евангелием Марка. Простое, что яна здесь связывается с іншим текстом, мы бачим, что привязка до Евангелия Марка была поздняя. Чому поздняя? Нет, зрозуміло Глядите, позднее. чому яна представлена, чому этот текст представився до Евангелия Марка? Як ви думаєте? Тому що якби не скончення там ще події. Тому що тое, що застається, яно якби не скончене. От гэты кароткі кавалак, які праходзяць у некаторых манускриптах, так само може ён страчаны. І было вот гэта адчуванне, баяліся Бог, ва ўсіх, хто чытаў Евангелие, было адчуванне, што там штосьці яшчэ мусіць быць. Мусіць быць некая развязка, мусіць быць нейкі канец. І таму туды даставляюцца гэтыя канцоўкі, альбо кароткія, альбо даўгія. Калі ёсць такі прыгожы тэкст пра ўваскроснага Ісуса, то ён натуральна представляецца да Евангелия, якое і так самае кароткае. І яшчэ вот это колькі вершаў даставляецца да гэтага тэксту, каб вот гэты завяршэнне, гэты постваскрасенскі нейкі перыяд туды улучшыць. Бо ў самім Евангелии яго няма. Мы с вами будем читать до 8-го верша и Я протестую. ну, пакуль што можете протестовать. Потым побачыце, будете вы протестовать у конце. Потому что для Марка это цалкам магчыма, что это конец Марка, что это аўтэнтычная концовка. Не было нейкіх страчаных малых ці кароткіх ці даўгіх концовак. А концовка была менавіта баяліся Бога. Вот, на мою думку, нічога дзіўнага няма. Але, конечно, сцвярджаць мы нічога не можем. Мы не будем с вами начинать зараз перший верш. Значит, давайте мы таким чином на наступный раз просто все, коли ласка, прочитайте, кто прочитал, еще раз прочитайте. Иван. И найдите мне Центуриона. Не могу найти. А вы в каком перекладе читаете? Сотник у вас будет. Сотник. Сотник. Какая проблема с сотником? Сотник это ее Центурион. Центурион это той, кто герой сотни. Это вот у римском войску это той, под чьим началом сотни, потому что и слово латинское означает сотня. А сотник это литеральный переклад Центуриона. Ему хочется казаться сотни, хочется Центурион, это латинизм. Значит, покуль что, я так думаю, покуль что ничего особливого не робите, паспрабуйте, что зрабіць адну толькі рэч, апроч того, что прочитаете Евангелие. Паспрабуйте хотя бы приблизно зрабіць схему Евангелия, что зачем не делать. Каб вы побачили, там, скажем, чарговость эпизодов с ацаленнями, там, кормленнями, цудами, с промовами, вученнями, вот таким чином. Что зачем идея, и так само географично. Географично, где Иисус находится в каком часе. Вот только это, только просто самое простое речь. Значит, прочитайте все Евангелие и напишите себе на паперку, зробите себе свою схему Евангелия. Вот там от такого, отсюль до сюль, там вот Ян Креститель, да, там отсюль до сюль Иисус починає у Галилеї, там отсюль до сюль, там, можете, коли хочете, допустим, можете, коли хочете, особенно там, оцеление, столько таких, там, вот такие отсюда, столько таких, там, это учение, столько таких, вот таким чином. Просто его раскладите, как вы легко з ним потом працевали, как вы легко памятали, что за чим іде. Потому что мы с вами будем, чтобы вести у сенс, спробуем. Вот. Коли вы забудете зауважать там ареемизмы, латинизмы, на это все звертайте увагу. В белорусском тексте это не бачно. Бачно. Латинизмы не все бачные. Ну, потом поглядим.
ёсць бачныя, і калі яны бачныя, калі будуць вам дакладна бачныя лацінізмы альбо арамізмы, калі ён перакладае. От калі, напрыклад, Боанергес, што значыць сын громов, мы ўжо да сёння казалі. Тут відаць, так, што ён тлумачыць для тых, хто не ведае слова Боанергес, альбо, можа, наогуле не так вучыць, тлумачыць. Некалькі разоў у Евангелія Марка гэта ёсць. Я не буду зараз іх назваць, таму што пра гэта будзем гаварыць. Але ён гаворыць нейкі арамейскі выраз і яго ператлумачае. Альбо ёсць момант, калі ён і лацінскі выраз, калі ён ператлумачае грэцкі на лацінскі. Нават такое ёсць. Ёсць гэты момант, там, дзе вот, калі ён кажа тое-тое, што значыць тое-тое. І вот гэта мінімум там, 2 выразныя разы, калі ён менавіта грэцкую і лацінскую супастаўляе. І некалькі разоў, калі арамейскую і грэцкую супастаўляе. Арамейскую і грэцкую это зразумела, таму што гэта перакладае на мову самого Евангелія. Але некалькі разоў ён яшчэ нейкія грэцкія грэкамоўныя рэаліі ператлумачае для негрэкамоўнага чытача, вы гэта пабачыце. Проста звяртайце на гэта увагу. І все. То есть пакуль што больш нічога не трэба. Цяпер, калі ласка, калі якія-небудзь пытанні. Чаму ўсё пра грэцкую пісалася? Можа, ўсе гаврылі? Не, ну, па-першае, не все былі, мы не ведаем, там, на Котнікі мы ўвогуле нічога не ведаем. Так? Чаму пісалася? Таму што для аўдыторыі такой пісалася. Таму што грэцкая мова гэта была лінгва франка. На грэцкай мове размаўлялі па ўсёй Рымскай імперыі. Рымская імперыя пераважала лацінамоўны Рым. Шмат? У Рыме самім таксама грэцкая мова была вельмі шырока пашыраная. Пазней будзе змяншэнне ролі грэцкай мовы, але вот яшчэ першае стагоддзе, гэта яшчэ велізарная роля грэцкай мовы на грэцкай мове. Значыць, калі у вас ёсць хоць якая-небудзь місіянерская ідэя, то вы будете пісаць гэта на мове зразумелай максімальна шырокаму колу людзей. А такой мовай была грэцкая. Ну і потым, што лацінскую яны не ведалі, а грэцкую і лацінскую мову ведалі не нашмат далей за рынок, як краіна. А грэцкую ведалі паўсюль, таму што амаль весь старажытны Блізкі ўсход ён эллинистичный, эллинизован. Древляне ненавидели язык тоже. А грецкий это помеж собой не... А грецкая мова была поширена. Тому это все пишет, тому яны, те, кто не были носьбитами грецкой мовы, все равно писали по-грецки. Скажем, як у середньовіччя все писалося на латині.